Лукашенко раптоўна знік. Самалёт дыктатара панічна адключыў радары. Спецслужбы перакрылі галоўную трасу. Масква экстрана склікае Раду бяспекі ААН. Тэрміновае рашэнне аб адключэнні інтэрнэту ў Беларусі. Адкрытая пагроза Кіеву. Дзяржаўнае тэлебачанне Беларусі захоплена. Галоўны прапагандыст шакаваў заявай. Беларусь згубіла частку тэрыторый. Геаграфічныя мапы будуць пераробленыя. Субота. Добры дзень. У нас на канале навіны пра Беларусь і наваколле. Пачынаем. Вечарам 26 чэрвеня Лукашенко нечакана вылеціў у Расею на сустрэчу з Пуціным. Вылятаў злы як чорт. Перамовы пачаліся яшчэ ўвечары, але да раніцы не з'явілася ні сумесных заяў, ні фота, ні інфармацыі па іх завяршэнні. Больш за тое, самалёт Лукашэнкі назад у Мінск так і не вылеціў. Афіцыйна ў Крамлі кажуць, што абмяркоўваюць пытанні саюзнай дзяржавы, эканоміку і бяспеку, але выглядае ўсё вельмі незвычайна. На Валдаі дзеля сустрэчы перакрылі каля 90 кіламетраў трас, а сам Лукашенко падчас палёту нават выключыў транспондер над Цвярской вобласцю. Нібыта не хацеў, каб нехта адсачыў, дзе менавіта ён прызямліўся. Час для такой сустрэчы таксама не выпадковы. Менавіта на гэтым тыдні Лукашенко фактычна выканаў патрабаванне Кіева і адключыў расейскія рэтрансляторы, якія выкарыстоўваліся для навядзення дронаў. Акрамя таго, он прызнаў, што сустракаўся з прадстаўнікамі Украіны. Поэтому давайте, ребята, договариваться. Надо договариваться существенно. Не надо пылить. Не надо кричать, не надо пытаться в морду по-русски ударить там и так далее. Ну, давайте по-человечески. Вот понимая, что такое Россия и что такое мы. Тоже понимание есть. Втягиваться в войну нам не нужно. И не надо нас тут подталкивать к тому, что Борис Вячеславович организовывает процесс, чтобы нас втянуть в войну. Слушайте, мы с президентом России 1000 раз обсуждали эту тему. Пра што насамрэч дамаўляюцца Пуцін і Лукашенко, пакуль невядома. Але, відаць, цяпер вырашаецца значна больш, чым проста чарговае пытанне саюзнай дзяржавы. І цану гэтых рашэнняў могуць заплаціць звычайныя беларусы. Тэму рэтранслятораў пракаментавалі і прапагандысты. Але калі Лукашенко апошнія дні паўтарае, што Беларусь не хоча ўцягвацца ў вайну і выступае за мір, то кіраўнік Белтэлерадыёкампаніі Іван Эйсман загаварыў уже зусім іншай мовай. Замест заклікаў да дыялогу прагучалі пагрозы і нават намёк на ядерную зброю. Даже если они стоят и смотрят, какое ему дело за украинские пронацистские вооруженные силы, воюют белорусские, так называемые, бандформирования. Правда. Да. Цель которых войти в Беларусь вооруженным способом и свергнуть власть. Они это заявляют открыто, они поддерживаются официально Украиной, они ею финансируются, и даже семинары проводят в Киеве под патронажем ЦРУ и Ми-6, где обсуждают военное вторжение на территорию Беларуси. Какие ретрансляты? Смотрите, чтобы ядерное оружие не стояло на границе. Молчи лучше. Вось такая дзіўная сітуацыя. Лукашенко публічна гаворыць пра мір і перамовы, а яго галоўныя прапагандысты фактычна пагражаюць Украіне ядернай зброяй. Узнікае простае пытанне. Дык на чыю пазіцыю на насамрэч працуюць і хто ў гэтай гісторыі агучвае сапраўдныя сігналы? Пакуль беларусам распавядаюць пра варожыя Украіну ды Захад, у Мінску раптам знайшліся і сябры з польскай палітыкі. У офіс ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі завіталі прадстаўнікі польскай партыі «Фронт». Сегодня в офисе Либерально-демократической партии Беларуси друзья наши с Польши, лидеры партии «Фронт» польской, я их приветствую. И вот что я хочу сказать. Я не буду рассказывать все, о чем мы говорили, но суть проста. Мы за мир, мы за нормальную границу между Польшей и Беларусью. Мы за хороший бизнес между Польшей и Беларусью, за развитие отношений, дружеских, экономических, каким угодно. И нам война никакая не нужна, потому что народам нашим эта война не нужна. И наш президент, кстати, Александр Лукашенко, борется за это, а наша партия будет стоять рядом с ним. Праўда, ёсць адзін нюанс. У самой Польшчы эта палітычная сіла амаль не мае ўплыву і не прадстаўлена ў парламенце. Але гэта не перашкодзіла Гайдукевічу гаварыць пра брацтва народаў. Для дзяржаўнай прапаганды гэта ўжо падстава заявіць пра нібыта міжнародную падтрымку Лукашэнкі.
Пытанне аб аўтобусе з беларускімі дзецьмі, які трапіў пад удар у Бранскай вобласці, выйдзе на ўзровень Савета бяспекі ААН. Пасяджэнне прызначана на 29 чэрвеня. Нагадаем, 17 чэрвеня аўтобус, які вёз дзяцей на адпачынак у Геленджик, быў атакаваны ў Бранскай вобласці. Загінула жанчына, якая суправаджала групу. Яшчэ 8 чалавек, у тым ліку 6 дзяцей, атрымалі раненні. Масква сцвярджае, што па аўтобусе ўдарыў украінскі беспілотнік. Кіеў гэтае абвінавачванне адмаўляе і называе інцыдэнт інфармацыйнай правакацыі. Цяпер Расія вынесе гэта пытанне на абмеркаванне ў Савеце бяспекі ААН. Ці прывядзе гэта да нейкіх практычных рашэнняў, пакуль невядома. Хутчэй за ўсё абмяжуюцца заклапочанасцю. Беларускіх дзяцей знаёмяць не з кнігамі ці навукай, а з міліцэйскімі машынамі ды дручкамі. Малечы дазваляюць прымерыць экіпіроўку, пасядзець у службовым аўтамабілі і расказваюць пра ахову парадку. І ўсё это падаецца як забаўляльная праграма. К нам в дом приехала милиция, разрешает детям примерять на себя амуницию, сидеть в машине, потом катают детей на машинке с пультом. Толькі ўзнікае пытанне, ад каго ўлады з такога ўзросту вучаць дзяцей абараняцца? Ад міфічных ворагаў? Ці можа проста хочуць, каб новае пакаленне як мага раней прызвычаілася, што чалавек у форме заўсёды мае рацыю? Падобна выхаванне правільных грамадзян у Беларусі цяпер пачынаецца летні з яслаў. Прапагандысты ж пайшлі яшчэ далей. Пакуль улады запэўніваюць, што ў Беларусі ўсё стабільна, дзяржпрапаганда ўжо рыхтуе грамадства да магчымых адключэнняў інтэрнэту. Больш за тое, у якасці прыкладу для пераймання яны прапануюць Іран, дзе падчас канфлікту улады фактычна изолировали краіну от сусветной сетки. Для того, чтобы в интернете победить, я как руководитель дирекции интернет-вещания глубоко убежден, его нужно выключить. Это... Объясню почему. Ярчайший пример – Иран. Вот они выключили интернет у себя внутри страны, когда там ахинея всякая творилась, успокоили народ, рассказали, что и как, и зачем, и почему нужно делать. При этом воевали на чужих площадках, я имею в виду всякие там соцсети, телеграммы, инстаграмы и прочие тредсы. И, честно говоря, следя за повесткой иранской и следя за повесткой американской, и Trump Social этот замечательный, да, у меня лично и у моих коллег складывалось ощущение, что иранцы побеждают. Просто потому, что они грамотно работали на этих информационных площадках, и весь мир, так или иначе, Иран жалел. Да, понятно, американцы там его бомбили, нещадно разносили, но весь мир устраивал проиранские митинги, выступления и так далее и тому подобное. В это время государство спокойно объясняло людям, что у нас все под контролем, не надо поддаваться панике, давайте мы сейчас все максимально соберемся и будем делать то, что надо, а потом все будет хорошо. Собственно говоря, хорошо же потихонечку в Иране наступает. Вось такая, паводле прапагандыстаў, формула шчасця. Выключыць інтэрнэт, пакінуць толькі дзяржаўнае тэлебачанне, і тады ўсе будуць спакойныя. Вось толькі ці спадабаецца такое рашэнне большасці беларусаў. Падобна паліўны крызіс у Расіі пачынае адбівацца і на памежных рэгіёнах. У Бранскай вобласці ўжо з'яўляюцца відэа з чэргамі на аўтазапраўках, а ў соцсетках усё часцей абмяркоўваюць, як завесці бензін з Беларусі. Вось, напрыклад, адзін жыхар пытаецца ў трэц, колькі паліва можна легальна правезці праз мяжу ў жалезных каністрах. Падобныя пытанні яшчэ нядаўна выглядалі б дзіўна, але цяпер становяцца ўсё больш актуальнымі. Пакуль это толькі ўскосныя прыкметы, але яны добра паказваюць настрой людзей. Калі так пойдзе і далей, то хутка галоўным беларускім экспартным таварам стане не калій, а каністры з бензінам. І тады пытанне пра дэфіцыт паліва можа стаць актуальным ужо для самой Беларусі. На фоне чэргаў на расійскіх запраўках з Бранскай вобласці прыйшла яшчэ адна навіна. Там знішчылі паўтоны беларускіх каўбас і малочнай прадукцыі. Груз затрымалі яшчэ 22 чэрвеня. Кіроўца растлумачыў, што проста закупіўся ў адной з крам Гомельскай вобласці. Але расійскі Рассельгаснагляд палічыў это кантрабандай. Паводле афіцыйнай версіі, прадукцыю везлі без неабходных дакументаў, з парушэннем санітарных патрабаванняў, а вытворца нібыта не мае права пастаўляць сваю прадукцыю ў Расію.
У выніку каля паўтоны беларускіх прадуктаў проста утылізавалі, а на кіроўцу склалі адміністратыўны пратакол. І выглядае это даволі дзіўна. Дзве краіны пастаянна толькі і гавораць пра саюзную дзяржаву, адзіную мытную прастору і брацкія адносіны. Але калі чалавек проста вязе прадукты праз мяжу, іх раптам называюць кантрабандай і адпраўляюць пад нож. Вось такая інтэграцыя атрымліваецца на практыцы. Беларусь працягвае знікаць з мапы. На гэты раз афіцыйна скасавалі яшчэ 10 населеных пунктаў у Віцебскай і Гомельскай абласцях. Найбольшыя страты панёс Шаркаўшчынскі раён. Адразу 9 вёсак і хутароў канчаткова спынілі сваё існаванне. Яшчэ адзін населены пункт, пасёлак Кручполле, знік у Рагачоўскім раёне. У дзяржкам маёмасці это называюць аб'ектыўнай тэндэнцыяй урбанізацыі. Маўляў, людзі з'язджаюць у гарады, а ў вёсках ужо не застаецца пастаянных жыхароў. Але за сухімі фармулёўкамі хаваецца іншая рэальнасць. Разам з гэтымі назвамі з мапы Беларусі знікаюць цэлыя пласты гісторыі, мясцовыя традыцыі і памяць пра месцы, дзе яшчэ зусім нядаўна кіпела жыццё. А я з вамі развітваюся да заўтрашняга вечара. Усё найлепшае.